Хрыстовы вучань – гэта не абавязкова той, хто атрымаў дыплом аб заканчэнні духоўнай школы, а той, хто бярэ крыж і ідзе за Езусам, каб дзяліцца з іншымі тым, чым жыве сам. Так, у пінскім катэдральным касцёле ў небаўшэсця Найсвяцейшай Панны Мары пачынаецца асаблівае свята. Святары займаюць пачэсныя месцы. Біскуп пачынае святую імшу. Урачыстасць незвычайная, сабраныя ў пінскай катедры, становіцца сведкамі ўдзялення сакраменту святарства. Сёння святаром стане дыякан Юрый Медушевскі, выхаванец міждыяцэзіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі імя святога Тамаша Аквінскага ў Пінску. Я шукаю Цябе, Божа, кіруй мною, Ты моя надзея. Праз хруст чалавек далучаецца да Хрыста. Святар жа, прыняўшы сакрамент пасвячэння, будзе служыць супольнасці вернікаў ад імя Хрыста. Дай мне, Божа, пазнаць і зразумець, ці павінен я спачатку звяртацца да Цябе, ці славіць Цябе. У розныя гадзіны дня, узносячы хвалу і падзяку ў малітвах не толькі за народ Божий, але і за ўвесь свет, памятай, што Ты з людзей узяты и для людей поставлен. Я больше всего благодарен семинарии, что она помогла мне изменить свой взгляд и направить его на путь истины. У далёкім 1925 годзе ў Пінску ачыніла свае дзверы школа Хрыста, вышэйшая духоўная семінарыя імя святога Тамаша Аквінскага. Заснавальнікам семінарыі з'яўляецца слуга Божы біскуп Зыгмунд Лазінскі. Яму было наканавана некалькі разоў ствараць касцёльныя структуры на тэрыторыі сучаснай Беларусі. На Палессе семінарыю з Мінска перанеслі невыпадкова. Такое рашэнне біскуп Лазінскі прыняў у сувязі з тым, што менавіта ў той час Ватыкан абмяркоўваў пытанне аб стварэнні новай каталіцкай дыяцэзіі з цэнтрам у горадзе над Пінаю. Узнікненне дыяцэзіі было зацверджана булаю папы рымскага Пія XI «Віксдум Полонія Унітас». Біскуп Зыгмунд Лазінскі стаў яе першым ардынарыем. У хуткім часе была створана курыя, праз год друкарня, а затым паўстала пінская катэдральная капітула. Духоўная навучальная установа размясцілася ў сценах былога францішканскага кляштара, помніка архітэктуры 18 стагоддзя. Семинария – это неотъемная частка функцыянавання партыкулярнага касцёла, таму што там рыхтуюцца святары, духоўныя асобы, каб былі праваднікамі людзей да Бога. Духоўная навучальная установа для выхаванцаў павінна быць і з'яўляецца сапраўдным домам, і не толькі ў сэнсе утульнасці і спакою. У семінарыі зроблена ўсё, каб сюды хацелася вяртацца нібыта пад матуліна крыло. Заняткі пачынаюцца о 9 гадзіне. Навучальны працэс адпавядае духоўным мэтам. На пачатку семінарысты вывучаюць пераважна філасофскія і так званыя прапедэўтычныя прадметы, якія закладаюць падмуркі для далейшага вывучэння тэалогіі і навучання касцёла. Праграмай таксама прадугледжана вывучэнне некалькіх моў. Трэба замацаваць веданне не толькі беларускай мовы, але і англійскай і польскай. Акрамя таго, каб было магчымасць дасягнуць вытокаў хрысціянскай думкі, вывучаюцца лацінская і грэчаская мовы. Заняткі праводзяць 19 выкладчыкаў, некалькі з іх маюць навуковую ступень доктара. Акрамя таго, што кожны дзень семінарыйнага жыцця напоўнены супольнай і асабістай малітвай. Семінарысты штомесяц перажываюць дзень духоўных разважанняў. У гэты дзень не праводзяцца лекцыі, таму ёсць даволі часу, каб затрымацца, азірнуцца на пражыты месяц, разважаць над тым, што яшчэ трэба было б змяніць у сабе. Ведь семинария – это еще то место, где человек, поступивший все-таки не до конца распознавший свое призвание, он именно думает здесь над этим, является ли это его призванием. Поскольку это очень важно.
щедростью и милосердностью Тебе коронуем. На пачатку было Слово, і Слово было ў Бога, і Богом было Слово. Той, хто хоча стаць святаром, павінен асабіста прайсці цярністую дарогу Хрыста. Малітва, споведь як ачышчэнне, духоўнае жыццё патрабуе асаблівай і штодзённай увагі да сваіх думак, пачуццяў, жаданняў і настрою. Падчас малітвы патрэбна ачысціць розум і сэрца ад злобы, нянавісці, адкрыць сваю душу для дабрыні і міласэрнасці. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Божа мой, дазволь мне памятаць пра любоў Тваю, каб аддзячыць Табе. Адраджэнне семінары ў Пінску адбылося 12 верасня 2001 года. Вялікую заслугу ў адраджэнні семінарыі мае ксёндз кардынал Казімір Свёнтек. Дзякуючы яму адбыўся капітальны рамонт будынку былога францішканскага кляштара, у якім размясціліся семінарыйныя памяшканні. З таго часу школа Хрыста зноў адчыніла свае дзверы. Ксёндз кардынал Казімір Свёнтек стаў першым арцыбіскупам мітрапалітам мінска-магілёўскім і апостальскім адміністратарам пінскай дыяцэзіі. Пінскай дыяцэзіяй кіруе ksiądz кардынал. Это першы кардынал у Рэспубліцы Беларусь, і у гісторыі Беларусі это першы кардынал. Такое моя миссия, такое мое покликание и так дальше. Никуда не денешься, да, и так дальше. И так 70 лет уплыло, да. И мне кажется, что каждый день я не живу только для себя, я живу для людей. И здесь для меня радость, и здесь у меня такое удовольствие и так дальше, что живу не напрасно. Адным са знакаў сціслай лучнасці з Хрыстом з'яўляецца адмысловае адзенне. На трэцім курсе выхаванцы семінарыі ўпершыню апрануць духоўную вопратку, сутанну, якая з'яўляецца сімвалам асабістага ахвяравання на службу Богу і людзям. Пытаюся кожнага з вас, ці жадаеш атрымаць духоўнае адзенне, знешні знак цалкавітага прысвячэння сябе Богу. Жадаю. Ці жадаеш сваёй паславай даваць сведчанне Христу Пану, якого прагнеш наслідувати? Жадаю. Ці жадаєш усьому їй єднатися з Ісусом Христом, найвищим святаром? Жадаю з Божої допомоги. Для ряса должно быть свидетельство. Свидетельством особливого отдания себе Христу. Отдания себе на службу Христу и Церкви. И желание в полности отдать себе будущее, как священник Христос. Мы сегодня рыхтаваліся самай раніцы, маліліся, каб Пан Бог адкрыў нашыя сэрцы, каб мы не толькі знешне апрануліся ў гэтае духоўнае адзенне, але і таксама, каб сэрцам перамяніліся і ўзрасталі ў сваім пакліканні. Таму вялікі дзякуй Пану Богу, які прывёў нас да гэтай вялікай падзеі, а таксама тым людзям, якія нам дапамагалі, гэта ксёндз рэктар, таксама адміністрацыя і тых людзей, якія духоўна за нас маліліся. Усё праз яго сталася, і без яго нічога не сталася з таго, што сталася. Гэта Божае пакліканне.
на працягу вучобы ў семінарыі павінен распазнаваць это пакліканне. Але можна сказаць, што ў семінарыі ўвогуле так ідуць, каб служыць Богу і людзям. І менавіта ў семінарыі мы вучымся дзеля таго, каб навучыцца менавіта быць людзьмі, якія будуць здольныя служыць іншым. Я адчуваю, што тут рэалізую сваё жыццё, рэалізую тую службу, да якой мяне паклікаў Пан Езус Христос. Таму прашу таксама і аб малітве ўсіх людзей, бо гэта вельмі важна, каб падтрымлівалі таксама і людзі нас, бо гэта пакліканне непростае, і таму трэба з усім сэрцам аддацца Пану Богу, каб быць гэтым сведкам, вялікім сведкам самого Бога ў гэтым свеце. На 3-м курсе семінарысты прымаюцца ў шэраг лектараў. З гэтага часу яны могуць афіцыйна чытаць у касцёле Божае Слова. Гэта адна з першых прыступак да будучага святарства. Лектары гэта былі і ёсць людзі, которые асаблівым чынам прыкладаюцца да чытання і пазнавання Святого Пісання. Бо немагчыма выконваць эту функцыю абвяшчання Божага Слова у супольнасці касцёла, калі сам чалавек, сама асоба не пазнае, не паглыбляе гэтыя веды, не корміць гэтым вялікім скарбам, который заключено находится у Святом Писании. Я принял раньше субдиаконат, да. А потом диаконат. И по диаконату уже священство. Теперь уже субдиаконату нету, скорочили. А вот аколитов и вот этой, и лекторов это оставили. Это чтобы они почувствовали, это молодежь уже семинарийная, что уже они входят в ритм, входят в структуру священства. Так паступова семінарысты падыходзяць да пасвячэння ў дыяканы. Прыняцце на сябе абавязкаў дыякана – гэта добраахвотнае рашэнне, над якім семінарыст доўга разважае. Звяртаецца ў сваёй малітве за дапамогай да нябеснага Айца і просіць аб заступніцтве ўсіх святых, каб яны паказалі дарогу праўды. Прасіце, і будзе дадзена вам. Шукайце, і знойдзеце. Стукайце, і адчыняце вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае. І хто шукае, знаходзіць. І хто стукае, таму будзе адчынена. Просім Цябе, Пане, глянь милостиво, так само і на гэтых слугов Твоих, яких мы с покорною молитвою посвячаем у диаконы, для служения при Твоих святых алтарах. Спошли на их, просим Тебе, Пане, Духа Святого, каб умацовал их семеричными дарами Твоей ласки для верного виконания обовязку служения. Нехай они наповняться усими евангельскими цнотами, нехай мають щирую любов, клопотяться про хворих і убогих, отзначаються стіплою поважністю, чистіною невинності і заховують духовну послухняність. Кандыдаты публічна пацвярджаюць сваё жаданне. Яны выражаюць сваю пакорную адданасць Богу. Яны гатовы далей ісці дарогай Езуса. Дыякан – першы памочнік святара. Ён абвяшчае Евангелія і дапамагае падчас справавання эўхарыстычнай ахвяры. Ён хрысціць і благаслаўляе сужэнскі саюз.
Гэта вельмі адказны момант у маім жыцці, гэта вельмі такі адказны крок, які я зрабіў наперад да святарства, што адчуваю. Безупынна, конечно, вялікую радасць за тое, што Бог мяне паклікаў, за тое, што і надалей працягвае мяне клікаць. Бо, ведаеце, святарства – гэта рэалізацыя свайго жыцця. Гэта не толькі мэта. Я не толькі імкнуся да гэта, але гэта мне дапамагае рэалізавацца ў жыцці. Як у кожнай навучальнай установе, і ў семінарыі ёсць дзень адчыненых дзвярэй. Тады знешне таямнічы будынак над водамі Піны адкрывае сваю глыбокую сутнасць месца, дзе чалавек набліжаецца да Бога. Родныя і блізкія могуць пазнаёміцца з жыццём выхаванцаў, пабываць у пакоях, зазірнуць у аўдыторыю, паразмаўляць з настаўнікамі. Паколькі духоўная установа ёсць зачыненая, і не мае магчымасці іншым светскім людзям прыходзіць і вось глядзець кожнага дня, то раз у год адбываецца вось такое мерапрыемства, як дзень адчыненых дзвярэй, дзе многія людзі могуць прыйсці, паглядзець, пазнаёміцца з нашым жыццём, варункамі, ну і умовамі, з якімі мы жывём, вучымся, працуем. Але тут не толькі вучацца, тут умеюць з карысцю адпачываць. Мастацкія вобразы дазваляюць лепш пераказаць духоўныя праўды. У семінарыі існуе тэатральны гурток. Ладзяцца пастаноўкі на велікодныя святы, да Божага нараджэння, інсцэніруюцца ўрыўкі са святога пісання. Музычны напрамак асабістай творчасці выхаванцы рэалізуюць у гурце подых духа. Сучасныя музычныя рытмы не замінаюць духоўнаму развіццю будучых святароў. Подых духа калектыў вядомы далёка за сценамі семінары. Яшчэ тут ёсць свая футбольная каманда, ёсць свой фотакарэспандэнт і свая інтэрнэт-старонка. Усё гэта дазваляе семінарыстам не толькі добра адпачыць, але і спрыяе раскрыццю талентаў, развіццю іх духоўнасці і ўдасканаленню фармацыі. Уваходзячы ў цябе, уваходжу ў радасць Пана нашага. У першыя гады свайго існавання з 1925 па 1939 год духоўныя семінары ў Пінску падрыхтавала больш за 90 святароў. Многія з іх сталі адданымі і самаахвярнымі душпастарамі, адзначыліся здабыццём навуковых ступеняў, сталі мучанікамі за веру. Сярод выпускнікоў семінарый можна ўзгадаць такіх вядомых асоб, як кардынал Казімір Свёнтак, біскуп Драгічынскі Владзіслаў Янтрушук, прафесор Акадэміі каталіцкай тэалогіі ў Варшаве доктар хабілітаваны ксёндз Владзіслаў Гладоўскі, мучанік Другой сусветнай вайны благаславёны ксёндз Мечыслаў Багаткевіч, святары Гжэгаш Каласоўскі, Станіслаў Рышка і іншыя. Большасць настаўнікаў духоўнай навучальнай установы з'яўляюцца святарамі. У кожнага з іх быў свой шлях паклікання. Пачаў хадзіць да касцёла, прыслугоўваў да алтары, шмат дапамагаў пры касцёле, вось стварылася малітоўная група, сустракаліся з моладдзю, дзе не толькі маліліся, але і працавалі, праводзілі так з карысцю вольны час. Потым, вось, напэўна, больш глыбокая малітва, вось разважанне Слова Божага, як таксама адчуванне ласкі Божай, вось гэтага паклікання ў сэрцы маім. Вось прыйшоў да высновы, што трэба адгукнуцца на голас Божий пайсці. Вось і так ужо 10 год як святаром і служу Пану Богу. Розны вось спосаб, які касцёл і Бог ад мяне патрабуе. Для мяне асабіста семінарія гэта не толькі проста нейкая праца, але гэта таксама своеасаблівае пакліканне ў пакліканні, таму што акрамя таго, што кожны святар мае пакліканне да святарства ў шырокім сэнсе гэтага слова, ён таксама праз волю біскупа атрымлівае нейкае асаблівае пакліканне ў мясцовым касцёле. Таму маё прабыванне тут у семінарыі я таксама лічу такім пакліканнем, да якога стараюся падысці адказна і выконваць яго, дзякуючы і сваім намаганням, таксама Божай ласцы.
Это было примерно 30 лет тому назад. Но и у меня были вопросы, стоит ли это делать. Можно служить людям и Богу, можно быть врачом, учителем, можно вообще служить Богу, исполняя другие функции. Тогда я общался с священниками, это естественно. Но было время, когда какое-то время пробывал с одним священником, и многие вещи говорили, он рассказывал о своей работе, о своем служении, даже в больнице, где ходил по палатам, где исповедал людей. И такие события, что однажды была в больнице женщина, кажется, которая была в тяжком состоянии, была под всеми этими аппаратурами, которые поддерживали жизнь, но он ее исповедал, он ее дал другие таинства. Ну и через 4-5 дней, когда в следующий раз был в больнице, нигде и не видел. Тогда спрашивает медсестра, что за этой пациенткой, может, померла уже? Они сказали, нет, она здорова, ее сегодня утром отпустили домой. И тогда я понял, что есть такие состояния души человека, или такие болезни души, которые может исцелить только Иисус. Что и врач, и психиатр не все в состоянии сделать. А Иисус – это тот, который исцеляет. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей. Кожны, хто хоць калі-небудзь задумваўся над пытаннем, ці не пайсці ў семінарыю, становіцца перад дылемай. Маё гэта, альбо пашукаць іншыя варыянты. Вырашыць гэтае пытанне можна толькі канкрэтным дзеяннем. І калі тэма святарскага паклікання хвалюе чалавека працяглы час, то згодна з папярэднім сведчаннем ісці трэба. Когда все мечтали быть космонавтами, или там докторами, или водителями, я в глубине души мечтал быть ксензом. Семинария дает такие знания, которые нужны в жизни. То есть это именно как в святарской жизни, так и в обычной жизни. То есть чтобы делать такую помощь другим людям, которые могут прийти к себе за советом. Я своему сыну, в принципе, говорил всегда, идти священником – это очень тяжело, получается. Это получается, ты всегда будешь на виду. Получается, ты должен давать себя людям, отдавать, служить им, служить честно. А что больше в нашей жизни? Что честно отдавать себя любимому труду и на благо людей. Той, хто адчуў сваё пакліканне і прыйшоў у школу Хрыста, можа адчуць, што душа нібыта ў пустыні, пачынаецца змаганне з выпрабаваннямі. Тут трэба ўсвядоміць, што панад асабістымі густамі стаіць братэрства. Пакорна змагаючыся за сабою, можна здабыць для Хрыста ўвесь свет. Тут штодзённа душа ўпрыгожваецца ведамі, Божымі ласкамі і здабываннем цнотаў. Слово удзячнасці хацелася б выказаць адміністрацыі семінарыі, якая уклала шмат сілаў, шмат сваіх такіх намаганняў на тое, каб мы былі тым, кім мы ёсць. Аднак таксама слово удзячнасці хацелася б выказаць нашым бацькам, нашым духоўным айцам, якія былі побач і падтрымоўвалі сваім добрым словам, сваёй малітваю. Гэта адчувалася на працягу ўсяго нашага шляху. «Што ж такое Бог?» – спытаўся я ў зямлі, і яна адказала: «Гэта не я». «Што ж такое Бог?» – спытаўся я ў ветра, і ён адказаў: «Гэта не я». «Што ж такое Бог?» – спытаўся я ў неба, зорак і сонца, і яны адказалі: «Гэта не мы». «Пакажыце мне Бога», – папрасіў я ўсіх, хто вакол мяне. І яны сказалі ў адзін голас: «Гэта Ён стварыў нас». Так я вырашыў ісці за табой. Хочу. Для выхаванца міждыяцэзіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі імя Тамаша Аквінскага ў Пінску, ксяндза Юрыя, гэта толькі пачатак вялікага служэння Богу і людзям. Кульмінацыйны пачатак у мяне сёння. І трэба так ісці наперад далей і не баяцца. Плыць на глыбіну, таму што Езус дапаможа. Як што
будешь тянуть за руку. Это великая радость. Это, скажем, как родители радуются, когда сын достигает каких-то успехов, или поступил, или кончил университет, или как учитель радуется, когда его воспитанник тоже где-то там поступил выше. Так что и мы рады, я рад. На зямлі Христос учыніў удзельнікамі святарства сваіх вучняў, апосталаў. Іх наступнікамі сталі біскупы і прэзбітары. Святар – гэта той, хто пастаўлены, каб Божую ласку асвячаць кожны момант чалавечага жыцця. Да святара чалавек прыходзіць у радасныя і цяжкія хвіліны. Святар ад імя Касцёла благаслаўляе саюз кахання мужчыны і жанчыны. Ён праз хрост прымае ў супольнасць вернікаў новых членаў. Яму Христос даручыў уладу адпушчэння нашых правінаў. У яго асобе Бог наведвае хворых і знямоглых. Святар праводзіць хрысціяніна ў апошні шлях. Сёння школа Хрыста – знак надзеі для чалавека, які заблукаў у мітусні свету. Будзьце тымі, кім павінны быць.